żeby nie кричать. У гэтай сталай сям'і працаваць прывыклі з песняй, таму ў лапці плятуцца пад уласны акампанемент. Да знакамітых землякоў Зоі і Валеры тут не імкнуцца, але спяваюць ад душы сапраўдную аўтэнтыку. У звычайнай вясковай хаце сёння гэта ўжо экзотыка. Даже в те время дзяўчата былі, клуб на танцы ходзіў у такіх лапцях. В одних ідуть, а другі за плечима несуть нові, щоб у клубі обуцяли та плясать польку в два боки. Як правільна плесці лапці Фёдор Булыга ведае з дзяцінства. Узгадвае, яшчэ малым прыходзілася пасвіць кароў. Босымі нагамі па шышках бегаць балюча, а ў лапцях зусім іншая справа. Навучыў старажытнаму рамяству Фёдора бацька. Сёння ж лапці ў драгічанскага майстра заказваюць артысты-фалькларысты альбо аматары даўніны. Лыка дзядзька Фёдор нарыхтоўвае вясной. Перад пляценнем абавязкова вымочвае матэрыял. Це та технологія, що я ходила в їх. В этих лаптях. Я ж родилась до війни, в 37 году. І не було ніякої обуви, тільки ці лапті, вся сім'я ходила в этих лаптях. Батько цілий вечір плетив 7 лаптів. Було в мене 3 брати, і я була. Сапраўдная скарбніца народнай творчасці – гэта майстэрня ў Антополі. 10 гадоў таму тут адрадзілі страчаную тэхналогію ткацтва паясоў. Галіна Степанюк узначаліла экспедыцыю і разам з мясцовымі школьнікамі адправілася па вёсках. Так, нітка да ніткі і атрымаўся драгічанскі пояс. Когда мы уже начали ходить в экспедиции, интересоваться у наших пожилых женщин, которые ткали пояса, оказывается, что наша ниточка обязательно затягивалась вот так вот, рукодельница затягивала и пальчиком прижимала эту ниточку. А вот в технологиях книжных она остается, эта ниточка, потом ее подтягивают. Сёння ў калекцыі адроджаных узораў пояс брата, немаўляці багатага бабыля. Для дзяцей ткалі яркія павівачы, для маладых дзяўчат абавязкова з чырвонай ніткай. Мясцовыя старажытныя арнаменты тут перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Галіна Степанюк вядзе гурток і знаёміць дзяцей з сакрэтамі бабулінага куфра. Новы рэбус, які майстар зараз імкнецца разгадаць. Вось гэтыя карціны на тканіне знойдзеныя ў старажылаў вёсак. Можа, гэта яшчэ адна страчаная тэхналогія рамяства, якую тут паспрабуюць узнавіць.